Вось паглядзіце, як цудоўна атрымліваецца быць контент-мейкерам, калі ты беларус і калі большасць беларусаў кажа, якая разница. І вось ты купляеш платную версію апкі Dubs Captions, і вось як яна перакладае афіцыйна на беларускую мову. Оказывается, ёсць слова «мать» у беларускай мове, оказывается, ёсць слова «річ» у беларускай мове. І вось ты заплаціў грошы, але беларусы заўсёды кажуць, якая разница, не размаўляюць на беларускай мове, не прадвігаюць беларускую мову. І немагчыма пайсці, напрыклад, у суд і сказаць, а чаму вось такі дзіўны пераклад, вы пішыце, што гэта беларуская мова, і ўсё рукамі трэба рабіць самім, спраўляць гэтыя памылкі. Любая апка, любая прылада, любая тэхналагічная кампанія скажа, ось, мать зноў, скажа, што гэта ж не парушэнне вашых правоў, таму што ёсць у вашай краіне, у Рэспублікі Беларусь, ёсць другая мова, вы можаце ж па-расійску, па-маскоўску гаварыць, вам не абавязкова гаварыць па-беларуску, вы не памрэце, не здохнеце, не адляціць у вас вашыя геніталіі і не пачнуць арбітраваць планету Зямля, таму што вы не змаглі пагаварыць па-беларуску. Вось чаго мы дабіліся. Дабіліся таго, што ніякія права пакачаць нідзе не можна з прыводу таго, што вось так вось працуе платная прылада. Паплакала, мне стала лягчэй. Падпішыцеся, калі ласка, на канал і паставце падабайку пад гэтым відэо, калі вы не хочаце, каб Света вось так вот пальчикамі сваімі зманчонымі, апалячанымі ўжо рабіла па 4 хвіліны 30-секунднае відэо.